Ведаю, вы лічыце сябе чалавекам, у чыіх руках здароўе вашых чалавечых зубоў. Але паслухайце, на 1 трыльён клетак чалавечых прыходзіцца 10 трыльёнаў клетак бактэрый. А калі пералічыць гэта на ДНК, на 30 тысяч генаў чалавечых прыходзіцца ў 100 разоў болей генаў бактэрый. То бок такая нероўная барацьба. Але, ведаючы, як працуюць гэтыя бактэрыі і выкарыстоўваючы гэтыя веды на сваю карысць, вы ўсё яшчэ можаце трымаць лёс і здароўе вашых зубоў у сваіх руках. Пра гэта і сённяшняе відэа. Вітанкі! Гэты канал Яна Хімічыла. Мяне зовут Яна Карслян. Я кандыдат хімічных навук і навуковы супрацоўнік хімічнай лабараторыі ў ЗША. На гэтым канале мы абмяркоўваем штодзённыя рэчы і іх хімію. Я перакладаю з мовы навуковай на звычайную беларускую. Паехалі! Зубны карыес. Сярод праблем, звязаных з бактэрыямі. Як ён выклікаецца? Бактэрыі назапашваюцца, памнажаюцца і ўвесь час яны генеруюць кіслату, малочную. І гэтая малочная кіслата разбурае эмаль зубоў. Калі няма эмалі на зубах, гамон, вы будзеце адчуваць моцны боль. Пазнаёмцеся, Streptococcus mutans. Гэтай бактэрыі дастаецца тытул самага паспяховага каланізатара. Не толькі праз амперскія амбіцыі менавіта гэтай бактэрыі пакутуе наш род, але ён самы распаўсюджаны тып для ініцыяцыі карыеса. Мэта іх жыцця простая. Яны хочуць памнажацца, перадаваць сваю немудрагелістую ДНК сваім нашчадкам і працягваць каланізаваць новыя тэрыторыі і памнажацца. І нічога ім гэтым не спыніць, пакуль вольны чалавек не скіне іх са сваіх зубоў зубной шчоткай. І тут важна адзначыць выбітную здольнасць гэтых бактэрый Streptococcus mutans. Яны не толькі генеруюць кіслату выдатна, яны ў дадатак яшчэ генеруюць і паліпептиды, такія палімерныя рэчыва, якія ствараюць біяплёнку на зубе і якія спрыяюць наліпанню бактэрый на паверхню зуба. То бок, яны не толькі генеруюць сваіх нашчадкаў вельмі хутка, яны адначасова і выпрацоўваюць дамы, такую абарону для наступнага памнажэння гэтых нашчадкаў. Гэтая плёнка ўтвараецца шляхам перапрацоўкі сукрозы з вашай ежы у рэчыва палімернае на аснове дэкстрана. Гэта і ёсць аснова біяплёнкі. Гэты факт, што яны групуюцца ў межах гэтай біяплёнкі і лакалізуюць свае дзеянні, вельмі важна. Бактэрыі, якія дзейнічаюць паасобку, гэта не тое самае, як бактэрыі, якія дзейнічаюць у адной супольнасці. Ёсць такі момант, што калі дасягаецца пэўная крытычная маса бактэрый, яны пачынаюць дзейнічаць больш моцна, агульна, уключаюцца пэўныя дадатковыя функцыі. Напрыклад, вы, можа, бачылі біолюмінесцэнцыю. Калі гэтую біолюмінесцэнтную ваду разбавіць, ніякага святла бактэрыі не будуць выпрацоўваць. Але калі яны разам, вы дакладна пабачыце святло. Падобнае адбываецца амаль з усімі бактэрыямі. Глядзіце, у бактэрый ёсць свайго роду мова. І мова гэта хімічная. Бактэрыі выпрацоўваюць малекулы, словы, і гэтыя словы могуць распазнаваць суседнія бактэрыі. На іх паверхні ёсць такія прыёмнікі гэтых словаў, хімічныя. Адна бактэрыя выпрацоўвае слова, хімічную малекулу, а іншая малекула прымае гэтую мову, гэтае слова і разумее, што ага, побач ёсць іншая падобная малекула. І як толькі гэтыя прыёмнікі на малекулах запаўняюцца малекуламі, словамі з іншых малекул, тады яны пачынаюць дзейнічаць агулам, разам, і адкрываюцца новыя функцыі. Вось як з біолюмінесцэнцыяй, яны пачынаюць свяціцца. Вось чаму вельмі важна чысціць зубы рэгулярна, каб гэтыя бактэрыі не дасягалі сваёй крытычнай масы і не разбуралі вашыя зубы найбольш эфектыўна, інтэнсіўна. Важна запомніць, бактэрыі хутка памнажаюцца, калі ў іх ёсць ежа. Якая ежа ў бактэрый? Салодкая. І яны вельмі любяць вугляводы. Таму, калі вы едзіце нешта салодкае, вугляводнае, гэта дае напрамую ежу вашым бактэрыям і ў тым ліку Streptococcus mutans. А калі ежа яшчэ і не толькі вугляводная, але яшчэ і кіслая, увогуле ідэальна, можна памнажацца ў волю.
таму газіроўка, якая мае ў складзе і цукар, вугляводы, і кіслату, напрыклад, фосфорную, гэта ідэальны асяродак для памнажэння бактэрый у вашым роце і спрыяння карысу. Падумайце аб гэтым наступны раз, калі будзеце піць кока-колу. Яблык таксама мае кіслы асяродак і ён салодкі. У чым жа розніца? Розніца велізарная, таму што у яблыку ёсць валокны. Яны механічна дапамагаюць ачышчаць паверхню зуба. То бок, тыя бактэрыі не так лёгка наліпаюць на паверхню зуба. Гэта цалкам змяняе сітуацыю. І яшчэ адзін важны пункт пра эмаль. Значыць, эмаль – гэта самае цвёрдае рэчыва ў нашым арганізме. На 95% яна складаецца з фасфата кальцыя. Гэты фасфат кальцыя мае такую структуру выцягнутую. І яна дасягаецца дзякуючы таму, што эмаль зуба расце знутры зуба. Паміж гэтымі выцягнутымі крысталамі фасфата кальцыя ёсць арганічнае рэчыва, прыкладна 1-2%. Гэта пратэіны з большасці выпрацаваныя клеткамі амілабластамі. І гэтае арганічнае рэчыва, яно не ўтвараецца цягам жыцця, толькі ў дзяцінстве. А ў дарослых гэта проста эмаль, якая будзе такой, якая яна сфармавалася падчас дзяцінства да канца дзён. І таму вельмі важна берагчы гэтую эмаль. Амаль немагчыма замяніць нечым вонкавым гэтае самае цвёрдае рэчыва ў арганізме. У такой структуры, якой яно ўтварылася прыродна. А цяпер пераходзім да таго, як жа берагчы зубы з улікам усяго таго, што мы зараз ведаем пра бактэрыі. Першае, сачыць за сваім харчаваннем, бо гэта аснова здароўя зубоў. То бок, есці як мага меней салодкага. Важна. Другое, есці як мага менш кіслага, таму што кіслата натуральным чынам растварае вашыя зубы. Эмаль. Ну, або калі няма магчымасці стрымліваць сябе ад такой ежы, хаця б паласкаць рот пасля яе спажывання. Есці як мага меней ежы, якая наліпае на зубы. Таму што менавіта на гэтых наліпшых часцінках ежы і фармуюцца калоніі бактэрый. На жаль, у гэтым сэнсе мой улюбёны сыр не лепшая ежа, таму што ён таксама стварае біёплёнку на зубах і спрыяе умацаванню бактэрый на паверхні зуба. Наступны пункт – чысціць зубы з пастай. Паста натуральным чынам мае шчолачнае асяроддзе, якое нейтралізуе кіслотнае асяроддзе, створанае бактэрыямі. Ну што ты сказаць, нічога такога цяжкага ў выбары пасты няма, яны ўсе шчолачныя. Купляйце любую, не абавязкова дарагую. І апошняе, тое, што вы дакладна ўсе ведаеце, але не факт, што выконваеце. Трэба чысціць зубы рэгулярна. Цяпер вы ведаеце чаму. І спадзяюся, гэта дапаможа вам рабіць гэта рэгулярна. На гэтым у мяне ўсё. Цісніце падабайкі, пішыце каментары. Для мяне вельмі важная зваротная сувязь, каб працягваць гэты канал. Шчыра дзякуй вам. Да пабачэння ў новых відэа.